Свята чуе наступіць Дому Божага парог, з праслаўленнем і падзякаю душы. Бо чарговы дзень настаў, яго Бог падараваў, і я цешуся, бо радасць даў мне Пан. Радасць даў мне Пан, радасць даў мне Пан. Я цешуся, бо радасць даў мне Пан. Радасць даў мне Пан, радасць даў мне Пан. Я цешуся, бо радасць даў мне Пан. Я хачу пераступіць Дому Божага парог, з праслаўленнем і падзякаю душы. Бо чарговы дзень настаў, яго Бог падараваў, і я цешуся, бо радасць даў мне Пан. Радасць даў мне Пан, радасць даў мне Пан. Я цешуся, бо радасць даў мне Пан. Радасць даў мне Пан, радасць даў мне Пан. Я цешуся, бо радасць даў мне Пан. Радасць даў мне Пан, радасць даў мне Пан. Я цешуся, бо радасць даў мне Пан. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Святая Імша матыўная аб святым Арханёле Міхале з нагоды першага аўторка месяца. Праз яго заступніцтва ў асаблівы спосаб хочам даручаць Пану Богу ўсе нашыя просьбы, якія былі прачытаныя перад гэтай святой імшой. Таксама памятаем яшчэ і даручаем святому Арханёлу Міхалу Уладзіміра ў дзень нараджэння, просячы Божых ласкаў і апекі святога Арханёла Міхала, каб бараніў ад усяго злога. Перапросім за нашыя грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Змілуйся над намі, Пане, Бо зграшылі супраць Цябе. Акажы нам, Пане, сваю міласэрнасць І дай нам сваё збаўленне. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Спрадвечны Божа, Ты дзівоснаю мудрасцю вызначаеш абавязкі анёлам і людзям. Просім Цябе, няхай наша жыццё на зямлі заўсёды ахоўваюць анёлы, якія нястомна служаць Табе ў небе. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Быцця. У тыя дні анёлы прыспешвалі Лота, кажучы: «Устань, вазьмі жонку тваю і дзвюх дачок тваіх, якія ў цябе, каб не загінуў ты за беззаконне горада». А паколькі ён марудзіў, то мужы тыя, з лютасці Пана да яго, узялі за руку яго і жонку, і дзвюх дачок ягоных, і павялі яго, і вывелі за горад. Калі ж вывелі іх вонкі, то адзін з іх сказаў: «Ратуй жыццё сваё, не азірайся і нідзе не спыняйся ў гэтай ваколіцы. Ратуйся на гары, каб табе не загінуць». Але Лот сказаў ім: «Не, пане, вось слуга твой знайшоў упадабанне ў вачах тваіх і павялічыў ты міласць сваю да мяне, каб уратаваць жыццё маё. Але я не магу ратавацца на гары, каб не застала мяне бяда і я не памёр». Вось блізкі гэты горад, каб уцякаць туды, і ён малы. Я ўратуюся ў ім, ці ж ён не малы, і будзе захавана жыццё маё. І сказаў яму: Вось учыню яшчэ і гэта для цябе. Не знішчу горада, пра які ты кажаш. Спяшайся, ратуйся там, бо я нічога не магу чыніць, пакуль ты не ўвойдзеш туды. Таму і названы горад гэты Сагор. Сонца ўзышло над зямлёю, і Лот увайшоў у Сагор. І спаслаў Пан на Садом і Гамору дождж серы і агонь ад неба, ад Пана з нябёсаў, і знішчыў горад гарады гэтыя і ўсю аколіцу, і ўсіх жыхароў гарадоў гэтых, і расліннасць зямлі. А жонка Лота азірнулася назад і ператварылася ў слуп солі. Раніцай на світанні ўстаў Абрагам і пайшоў на месца, дзе стаяў перад абліччам Пана. Паглядзеў ён на Садом і Гамору і на ўсю паверхню зямлі гэтай ваколіцы. І ўбачыў, як дым уздымаецца з зямлі, быццам дым з печы. Калі ж Бог знішчаў гарады гэтай ваколіцы, успомніў Бог пра Абрагама і вызваліў Лота ад знішчэння, калі руйнаваў гарады, у якіх жыў Лот. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Твая міласэрнасць, Пане, перад маімі вачыма. Твая міласэрнасць, Пане, перад маімі вачыма. Правер мяне, Пане, і выпрабуй, даследуй маё нутро і сэрца. Бо Твая міласэрнасць перад маімі вачыма, і я паступаю паводле Тваёй праўды. Твая міласэрнасць, Пане, перад маімі вачыма. Не загубі душы маёй з грэшнікамі і жыцця майго з людзьмі крыважэрнымі, у руках якіх зладзейства, і правіца якіх напоўнена падкупам. Твая міласэрнасць, Пане, перад маімі вачыма. Я ж хаджу з Тваёй беззаганнасці, вызвалі мяне і злітуйся нада мною. Нага мая стаіць на роўным месцы, на сходах я благаслаўляю Пана. Твая міласэрнасць, Пане, перад маімі вачыма. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Спадзяюся на Пана, давяраю Яго слову. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час, калі Езус увайшоў у човен, увайшлі з ім і ягоныя вучні. І вось пачалася вялікая бура на моры, так што човен накрывалі хвалі, а ён спаў. І падышоўшы, яны разбудзілі яго, кажучы: «Пане, ратуй, мы гінем». А ён кажа ім: «Чаго вы спалохаліся, малой веры?» Тады, устаўшы, забараніў вятрам і мору, і настала вялікая ціша. А людзі дзівіліся і казалі: «Хто ён такі, што і вятры, і мора слухаюць яго?» Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Маем сёння першае чытанне з кнігі Быцця, цяг таго, што мы бачылі учора. Вось ужо Бог паказаў Абрагаму, што будзе паліць агнём Садому і Гамору, што яе хоча знішчыць. І Абрагам дарахаваўся, як памятаем, даже сказаў, як 10 там знойдзецца чалавек. 10 чалавек — гэта 10% кожнага з нас, калі мы хоць 10% кожнага з нас будзем прыналежаць Пану Богу. Будзем шукаць гэтай праўды, будзем шукаць Божых запаведзяў, то паводле гэтых слоў Бог нас будзе ратаваць. У які спосаб? Так, як і тут кажа. Вось Лёт быў так моцна прывязаны да добра сучаснага свету. І мы також, нам так здаецца, можа, молімся, просім: «Пане Божа, аб'явіся, пакажы, што я так паступаю, можа, я не так паступаю». І тут така аб'яўляецца Лёту сам анёл, гаворыць: «Ты ўжо ўцякай отсюда, бо зараз гэты горад згарыць». А Лёт не можа дарвацца. Прывязаны да добротаў, прывязаны да добра сучаснага свету. Нам бы здавалася, што мы адарваліся. Не. Тое самае. Тое самае. Бо чым бліжэй сэрца наша да сучаснага свету, чым больш мы кормімся рэчамі в гэтым свеце, нам горш будзе іх аставіць. Некаторыя айцы касцёла сцвярджаюць, што на гэтым будзе палягаць наша пекла, што нам Бог адчыніць браму раю, скажа: «Заходзьце туда». А мы скажам: «Мы прывязаны». І гэтая карова да палачкі прыходзіць, каб карміцца, і далей нікуды не пойдзе. І таксама мы самі прывязваемся да добрага гэтага свету. І так тут такая напісана дакладна, што ён так моцна быў прывязаны, але Бог з узгляду толькі на Абрагама, гэта слова дакладна пачулі, узгляду таму, што Абрагам з'яўляецца сваяком, і што паабяцаў Бог Абрагаму, што не згіне ён таксама, ну то яго выцягвае з гэтага агня. Адрывае, дакладна тут было напісана, адарваў яго ад таго, што ён там меў. Адарваў і вывеў. Калі вывеў яго, якісьці амок быў, так можна сказаць, Пятра, якога выцягвае з вязніцы, Пётр ідзе, адну браму праходзіць, другую браму праходзіць, трэцюю браму праходзіць, і пры чацвёртай анёл адступае, Пётр будзіцца. Дзе я? А, ужо на свабодзе. Таксама і тут така, у сённяшнім Слове Божым, дакладна ў такі сам спосаб Бог вырывае, як бы амоку, не ведае Лёт, што адбываецца. Бо калі выйшлі па-за горад, а як бы Лёт абуджваецца і гаворыць дакладна анёл: «Лёт, глядзі, ідзі наперад, не азірайся. Бо калі азірнешся, будзе па табе». Ну і тут така Лёт пачынае таргавацца, вельмі прыгожа торгуецца. Таксама гаворыць: «Пане Божа, ты ведаеш, што я гаворыш, каб я пашоў кудысь туды ў горы. Я хачу ў гэты горад пайсці». Як мы пачулі, і Бог сказаў, што і не знішчыць яшчэ гэты горад. Не знішчыць гэты горад нават з таго, што там будзе Лёт, каб Лёт не пагінуў. Czyli не толькі Садома і Гамора вынікае з Святога Пісання, згарэць перед сераю агнём, але таксама і гэты горад, куды пашоў Лёт. Каб ён туды не пашоў, гэты горад таксама згарэў агнём, таму што людзі таксама адступаліся, прывязаныя былі толькі да сучаснага свету. І права Божае не інтарэсавала, іх другі чалавек не інтарэсаваў, іх інтарэсавала толькі і выключна сваё жыццё. Толькі і выключна сваё. Але Бог і так хоча ратаваць. Я ж, паглядзіце, для аднаго чалавека, на якім лежыць складзена абяцанне. А сколькі гэтых абяцанняў складзена на нас? Першае з іх мы атрымалі падчас хросту. Мы ўсе з'яўляемся дзецьмі Божымі. Вельмі вялікае абяцанне. Ці мы захоўваемся як сапраўдныя дзеці Божыя? Ці мы сапраўды шукаем Бога, так як дзіця, якое загубілася, ці мы шукаем свайго бацька, каб яго знайсці, каб кінуцца яму у абняцце, у рамёны і прытуліцца? Даруй кожнае жыцця. Да Бога Айца, які заклікае ўсіх сваіх дзяцей да святасці, узнесем з пакораю праз заступніцтва святога Арханёла Міхала нашы малітвы і просьбы. Молімся за святога Айца, каб ён мужна кіраваў Хрыстом Хрыстом, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія жывуць у матэрыяльным дабрабыце, каб яны Выслухай нас, Пане. Якой не хапае веры ва ўласныя сілы, каб яна знайшла сапраўдную моц у даверы да сябе Хрысту. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў абраду святой Імшы, каб кожная спазнаная ўласнай слабасці ўмацоўвала нашу веру ў Пана Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся праз заступніцтва святога Арханёла Міхала ўсіх тых інтэнцый, якія мы прадставілі, каб добры і міласэрны Бог іх прыняў і выслухаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, мы даручылі Табе нашы просьбы веры, што Ты напоўніў нас сваім спакоем праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. 292. Страта і на хвилю сам Хрыстос цябе бярэ, страха і на хвіліню сам Хрыстос цябе бярэ, страха і на хвіліню сам Хрыстос цябе бярэ, страха і на хвіліню сам Хрыстос цябе бярэ, страха і на хвіліню. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Усемагутны Божа, мы складаем Табе ахвяру праслаўлення і пакорна Цябе просім. Няхай святыя анёлы занясуць яе перад абліччам велічы Тваёй. Прымі яе ласкава і прывядзі нас да вечнага збаўлення праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Дзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе, святы Ойча, заўсёды і ўсюды складалі падзяку, каб мы абвяшчалі Тваю хвалу, якая засяла ў анёлах і арханёлах. Калі мы аддаем пашану анёлам, якіх Ты стварыў, то праслаўляем Тваю дасканаласць і магутнасць, найвышэйшае хараство і годнасць нябесных духаў сведчаць нам, што Ты бясконцы і годны любові больш за ўсе стварэнні. Мы з радасцю далучаем свае галасы да хораў анёлаў, якія праз Пана нашага Езуса Хрыста праслаўляюць Тваю веліч разам з імі, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх. Зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего присяга. Успамінаючы смерць і ўваскрасенне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай, благаслаўлёным айцом Браніславам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства, і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой Мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Барану Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Барану Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Барану Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Наш Пан хлеб нябесны, з намі жыве, Ён сумны надзею і радасць дае, пакорна сыходзь да нас на алтар, каб стаць нам пажывай, дае сябе ў дар. Наш Пан добры пастыр, прытулак слабым, дае міласціва ў сэрцы сваім, любоўю святою лагодзіць наш Бог. І сум разганяе, надзеі святло. Наш Пан міласэрны, Ён згубіць свой люд, прамень з неба шле у даліну пакут, каб шлях чалавеку дабром асвятляць. У сэрцах па небе тугу абуджаць. Наш Пан праслаўлёны, да нас Ён ідзе, нясе супакой, суцяшае ў бядзе, бо свету збаўленне з грахоў нас абмыў. І моцай сваёю ад злога укрыў. О Езу Госці, песню хвалы прымі, і будзь праслаўлены цяпер і навекі. О Езу, Пане мой, прагну я жыць з Табой. Езу, я Твой заўжды, цяпер і навекі. О Езу, Божа мой, Збаўца душы маёй, сэрцы маім жыві, цяпер і навекі. Сэрцы маім жыві, цяпер і навекі. Молімся. Міласэрны Божа, пакорна Цябе просім, каб мы, умацаваныя нябесным хлебам, пад надзейнай апекай Тваіх святых анёлаў, ішлі наперад шляхам збаўлення. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю. Супраць спакусы і пастак злога духа, пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божаю, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Свяцейша Гостыя, нябесны брат, трывожаць моцы нас варожыя, узмацні нас, дай сілу нам, радзімы Тайцы, Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі. Калі закончыцца наш шлях зямны, у валадарства сваё прымі. Амэн. Пане і Божа наш, Ты адзіны Адкупіцель чалавечества. Сёння мы далучаемся да хораў ангельскіх і дзякуем Табе за жыццё благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча і тую справу, якую ён аддаў пад апеку святога Арханёла Міхала. Сёння з яго дапамогай мы прагнем адкрыцца, каб прыняць ад сябе свабоду, якую можам атрымаць праз Тваю муку смерці ў уваскрасенне. Хоць мы бесперапынна павінны весці бяскроўную барацьбу з сіламі цемры, Ты сам у Эўхарыстыі прыносіш нам аздараўленне і вызваленне ад злога духа. Просім Цябе, учыні, каб мы былі здольныя адрачыцца ад злога духа і ўсяго таго, што трымае ў няволі нас, нашых блізкіх і наш народ. Пане Езу, Ты сказаў: «Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжараныя, і я супакою вас». Не здаровым патрэбны лекар, а хворым. Просім Цябе, Тваёй міласэрнасці, просім аб аздараўленні нашых душаў і целаў. Для Цябе, Езу, няма нічога немагчымага. Ты сказаў: «Калі Сын вызваліць вас, будзеце сапраўды свабоднымі». Ты прынёс новую свабоду ў Духу Святым. Ты ведаеш, што нам баліць, што нас мучае, зневаляе, непакоіць, засмучае. Ты ведаеш нашыя залежнасці і грэшныя звычкі. Пане, Ты ўсё ведаеш. Ты ўзяў на сябе нашыя хваробы і нашыя слабасці. Ты валадар міласэрнасці. Узглянь на нас і на тых, каго мы прыносім Табе ў сэрцы сваіх. Мы верым у магутнае заступніцтва святога Арханёла Міхала, які асаблівым чынам цяпер знаходзіцца побач з намі ў знаку гэтай фігуры, а які заўсёды ёсць перад Тваім абліччам, які асабліва, князю нябесны, маліся за нас у хвіліну Божай ласкі. Пане Езу, Збавіцель, пашлі свайго Духа Святога ў мінулае і будучыню, да нашых пачуццяў, страхаў, у глыбіні нашых сэрцаў, вызвалі, аздараві, суцешы, умацуй нас. Пане, той, каго Ты любіш, хварэе. Тая, якую Ты любіш, хварэе. Прыйдзі, Пане, верым Табе, давяраем Табе, просім Цябе, выслухай, Пане, просьбы нашых сэрцаў. Аб вызваленні ад духа бязбожнасці, немачы, сумнення і безнадзеі праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, зняволеных духам страху, роспачы, дэпрэсіі, думак пра самазабойства, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто знаходзіцца ў залежнасці ад наркотыкаў, алкаголю, леку ці тытаню, праз заступніцтва святога Арханёла Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, залежных ад азартных гульняў, парнаграфіі і ўсялякіх праяваў нячыстасці цела і сэрца, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, залежных ад тэлебачання, інтэрнэту, камп'ютарных гульняў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто залежыць ад веры ў забабоны, брыхі, астралогію, магію, яснавідзення, варажбу і хараскопы, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных духам працагалізму і пазамернай актыўнасці за кошт духоўнага і сямейнага жыцця, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных нянавісцю, помслівасцю, злапамяцтвам, свадамі і бязлітаснасцю, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто паддаецца духу хлусні, ашуканства, крывадушнасці, несправядлівасці, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто падпарадкаваны духу пыхі, зайздрасці, панабарыстасці, эгаізму, ганарлівасці сэрца, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Аб вызваленні людзей, якія падпарадкаваныя духу злосці, ляноты, гневу, неўмеркаванасці ў ежы і піцці, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных грахамі маўлення, абмовамі, махлярствамі, плёткамі, падманнымі падазрэннямі і асуджэннямі, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Аб свабодзе сэрцаў для нашых блізкіх, мужоў, жонак, дзяцей, братоў, сясцёр і ўсіх родных, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Аб свабодзе сэрцаў для святароў і кансакраваных асобаў, якія прысвяцілі сваё жыццё служэнню Богу, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За нашу парафію, малітоўныя групы і супольнасці, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Аб вызваленні ад дзеяння злога духа для тых, хто з'яўляецца ворагам Хрыста, Касцёла, Божага закона і пашырае паганства, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За нашых непрыяцеляў, за тых, хто нас пакрыўдзіў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За ўсіх нас тут прысутных, аб аздараўленні нашых душаў, целаў, ад духоўных, псіхічных, фізічных хваробаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы барані нас, Божа. Ад грахоўнай і неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Таямніца. Сакрамэнтаў, Госпада нашага Цябе, разіць моцарое дала, Божа новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прымі на Богу вечна Тройцы, праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што і паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраманце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Міхаіле, уздымуцца хвалі, моцаю Божай голас граміць. Заступнік святы наш Міхале, малітвы да Бога ўзнясі, ратуй, калі ўздымуцца хвалі, моцаю Божай зло разграмі. Заступнік святы наш Міхале, малітвы да.